Дзень добры, панове! Вёска Гошчава. А знаходзіцца гэтая вёска у Івацэвіцкім раёне Брэсцкай вобласці. Былое вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, што да назваў вось Гошчава, то ёсць такая мясцовая легенда, якая, кажуць, дайшла да нас яшчэ аж 14 стагоддзя. Вось у старажытна-славянскай мове, гавораць, было калісьці такое імя Гошча альбо Гошча. І вось, гавораць, нейкі Гошча такі у князя ў дружыне служыў тут. Ну, служыў добра, нядрэнна ўсё было, а пасля нешта здарылася паміж імі князем. Ну, адным словам, пакрыўдзіўся нешта на князя і сышоў у лес. Ну, зышоў у лес, пасяліўся тут, ну, стаў жыць, ну і вакол яго пачалі хлопцы таксама збірацца. Ну і сабраўся тут цэлы атрад. І гэты атрад давай выходзіць вось на дарогу і трошкі купцоў тут непакоіць. Ну, але пазней ўсё ж такі гэты Гошча адумаўся, пакаяўся, ну і атрад свой распусціў. І, як той казаў, пайшоў у адстаўку. Пасяліўся вось тут таксама ў лясочку і стаў тут жыць адзін. І людзей у крыўду не даваць. Ну, а пазней вакол яго людзі ўжо пачалі сяліцца, і з'явілася так тут паселішча, якое пачалі называць Гошчава паселішча. Ну, дык што, заглянем у Гошчава? Наперад? Може, про півніка поспіваєте, про яку? Не, це таких дурних таких шутних. Мама, бабушки, я ще була, мне 3 меня на свадьбе такого гуляла, и вот тут есть бабушка. А чего? Береза, я теперь скажу, ну что ты, Стасі, срезала березу? Посадила рабу курку, на яйцах сядете. Цып-цып, тюр-тюр, цып-пур, цып-пуру. Цып-цып, тюр-тюр, на яйцах сядете. Ой, выгнала курчанятка на вуличку пасти. Сама села на припечку, куделечку красти. Цып-цып, тюр-тюр, цып-пур, цып-пуру. Цып-цып, тюр-тюр, куделечку красти. Я й теперь кажу, на что ты, Стасі, срезала березу? Адзін вучоны лінгвіст, паважанае панства, дык ён у друку выступіў з цэлым артыкулам па тлумачэнню тапоніма Гошча. Ён, значыць, там піша, што на санскрыце Гошча складаецца з 2 асноў. Го – гэта карова, а шча – гэта стан. Ну, каровічы стан. Кажуць сённяшняй мовай стойла. Ну вось, а санскрыт – гэта старажытная мова Індыі. Але ж менавіта з Індыі людзі пачалі рассяляцца па ўсёй зямлі. А ў Індыі карова – гэта, паважаная, свяшчэнная жывёла. І тут, калі верыць гэтаму вучонаму, было, значыцца, стойла свяшчэнных кароў. Штосьці ў гэтым, паважанае панства, ёсць. Што да каровы, паважанае панства, то гэта вельмі цікава. Дарэчы, вось у адной вёсцы мой адзін знаёмы участковы міліцыянер, ну, таксама вось тапанімікай цікавіцца, расказаў такую гісторыю. Гаворыць, у іх у вёсцы самагонку гналі. Вось так. А самагонны апарат называлі чорная карова, а самагон называлі малако ад чорнай каровы. Ну, а рыхтаваць самагонны апарат там у лесе, ну, дровы туды падвозіць, брагу, казалі, пайду карову пасвіць. А гнаць самагонку казалі даіць карову, ну, каб ніхто ні аб чым не здагадаўся. Але мы, гаворыць міліцыя, мы галаву маем не толькі вось, каб фуражку насіць ды вошы разводзіць. І аб усім здагадаліся. І іхнюю чорную карову залыгалі і ў участак прывезлі. І з самагонаварэннем поўнасцю пакончылі. Ну, але вось, кажа, адзінае што месца тое, дзе, кажа, стаяў гэты самагонны апарат, і па сённяшні дзень завуць каровячае стойла. О,
Вось, паважанае панства, якая складаная і разумная гэтая вялікая навука пра тапаніміку. Месца гэта вельмі старажытнае, і людзі тут пасяліліся вельмі даўно, паважанае панства. Я вам хочу сказаць, што вось тут каля Гошчава былі курганы, і іх называлі шведскімі магіламі. І вось у 19 стагоддзі мясцовы святар Логін Фармасевіч узяў і раскапаў гэтыя курганы, правёў там раскопкі і прыйшоў сюды ў вёску і сказаў, што ніякія гэта не шведскія магілы, бо там, значыцца, пахаванні вось у сядзячым стане. А шведы былі хрысціянамі, і іх хавалі ў ляжачым стане. Вось, хто быў пахаваны тут у курганах каля Гошчава, невядома. Вось ёсць такая думка, што гэта этрускі. Этрускі, гэта, паважанае панства, быў калісьці такі народ, які жыў на тэрыторыі вось сённяшняй Італіі. І вось воінаў этрускаў хавалі ў паўсядзячым стане. Хто яго знае, паважанае панства, можа, калісьці этрускі прыйшлі вось сюды і заснавалі тут гэтае паселішча. Свет вялікі, магло быць усяк. Па пісьмовых крыніцах, паважанае панства, Гошчаў вядома яшчэ аж з 15 стагоддзя. Па сведчанню гісторыкаў, з 1485 года Гошчава было ўласнасць не каго-небудзь, а самога вялікага князя Цвярскога Вялікага княства Міхаіла Барысавіча. Гістарычная даведка. Міхаіл Барысавіч нарадзіўся каля 1453 года. Апошні вялікі князь Цвярскога Вялікага княства. Уступіў на прастол малалетнім пасля смерці бацькі Барыса Александровича і па дасягненні паўналецця спрабаваў працягваць ягоную палітыку на захаванне незалежнасці Цвяры з апорай на Вялікае княства Літоўскае. У жніўні 1485 года вялікі князь маскоўскі Іван III пачаў ваенныя дзеянні і асадзіў Цвер. Цвярское баярства ў большасці перайшло на бок Масквы. У ноч на 12 верасня 1485 года Міхаіл Барысавіч уцёк з абложанага горада ў Вялікае княства Літоўскае. У 1486 годзе, атрымаўшы дапаможны атрад ад князя Казіміра, Міхаіл Барысавіч спрабаваў вярнуць сабе Цвярское княства, але беспаспяхова. У якасці кампенсацыі за страчаныя ўладанні атрымаў ад Казіміра вялікія грашовыя сумы і вялікую латыфундыю ў Слонімскім павеце. Першым шлюбам быў жанаты з дачкой кіеўскага князя Семёна Алелькавіча з Соф'яй. Другім шлюбам пабраўся з дачкой кагосьці з роду Радзівілаў. Аднак застаўся бяздзетным. Міхаіл Барысавіч уцёк сюды да нас у Вялікае княства Літоўскае, таму што ў нас з цвяракамі былі моцныя сваяцкія сувязі. Вось бабуля вялікага князя Казіміра, які даў прытулак тут Міхаілу Барысавічу, была князёўна Ульяна Цвярская, жонка князя Альгерда, маці князя Ягайлы. Ну і, дарэчы, князь Свідрыгайла, родны брат Ягайлы, ён таксама браў сабе жонку князёўну Цвярскую. А князі цвярскія бралі сабе жонак тут у нас, дочак Гедеміна, Кейстута, з роду дочак бралі Алелькавічаў, Радзівілаў. Адным словам, мы і цвяракі былі вялікай раднёй. Дарэчы, паважанае панства, вось епіскапы цвярскія, яны таксама ўсе паходзілі з нашых зямель, вось з Полаччыны. І Цвярское княства, гэта было першае з усіх рускіх княстваў, якое пачало змагацца за вызваленне ад татар, ад ярма татарскага. І ў 1327 годзе цвяракі ўзнялі паўстанне супраць Арды. Але гэтае паўстанне было жорстка падаўлена, дарэчы, пры падтрымцы маскоўскага княства. І вось пасля гэтага маскоўскае княства і пачало свой уздым. Цвярское княства вяло вельмі актыўную барацьбу з маскоўскім княствам за палітычнае першынства на Русі. І цвяракі заўсёды мелі падтрымку ў гэтай барацьбе ад нас, ад Вялікага княства Літоўскага. Але у 1485 годзе вялікі князь Казімір не падтрымаў сваіх родзічаў і саюзнікаў. І Цвярское княства было захоплена маскоўскім княствам. А сам вялікі князь Міхаіл Барысавіч уцёк да нас у Вялікае княства Літоўскае. Князь Казімір адчуваў перад Міхаілам Барысавічам віну, канешне, і даў яму грашовую кампенсацыю, падараваў яму Гошчава. Але пазней яны ўжо як не стараліся, але вярнуць назад Цвярское княства так і не змаглі.
Нашы князі, паважаныя панства, яны пазней моцна шкадавалі пра тое, што не дапамаглі вось Цвярскому княству, думаючы, што тыя і самі справяцца. Бо маскоўскае княства, ліквідаваўшы свайго самага галоўнага канкурэнта на Русі, адразу ж перайшло да адкрытай барацьбы з намі, вялікім княствам літоўскім. А там і пайшло, і паехала. Ну, а апошні вялікі князь незалежна Цвярскога княства перажыў сваё княства на 20 гадоў. Міхаіл Барысавіч памёр у 1505 годзе, не пакінуўшы пасля сябе нашчадкаў. Пасля смерці цвярскога князя Міхала Барысавіча, значыцца, землі ўсе перайшлі да Васіля Глінска, памянушцы сляпы. Ну, акрамя вось Гошчава. Гошчава дасталася Барысу Ігнатавічу Абразцову. Хто ён такі быў, Бог яго ведае. Можа, таксама быў уцякач з Цвяры, таму што тады вось з Русі, з Цвяры да нас шмат хто перайшоў. Ну і вось пасля смерці Барыса тут уладарыла ягоная жонка, ну а пазней ужо іхні сын Лёва Абразцоў. І вось гэты Лёва Абразцоў з Гошчава, кажа, такі хлопец быў гарэзлівы, непаседлівы. Ягонае імя у актах Слонімска-земскага суда сустракаецца даволі часта. Вось, напрыклад, у 1559 годзе уладальнік івацевічскага маёнтка Іван Віктарын падаў у суд на Лёву Абразцова за тое, што ён разам са сваімі слугамі узяў і адабраў яго частку івацевічскага маёнтка. Правёў мяжу проста там па палях, па лугах, па сенажацях, паставіў там сваіх памежнікаў і сказаў, што было ваша, стала наша. Лёва Абразцоў, паважана, ён быў хлопец такі, нікого не баяўся гэты дзядзька. Ён у тым жа 1559 годзе парушыў і дзяржаўныя межы вось. Як пішуць старыя кнігі, што Лёва Абразцоў старадаўнюю мяжу гаспадарскую парушыў і частку пушчы сабе забраў гаспадарскай. Мала таго, нават людзей там сваіх 11 сем'яў пасадзіў. Ну, карацей, нажываў Лёва сабе варагоў ускрозь, дзе мог. І ўжо праз 6 гадоў, калі слухалі вось адну судовую справу у земскім слонімскім судзе, то Лёва Абразцоў уже там узгадаўся нябожчыкам. Ну, Бог яго ведае, ці сам памёр, а можа і дапамаглі, таму што справы ён рабіў такія. Пасля смерці Лёвы Абразцова Гошчава перастала ўжо быць уласнасцю выхадцаў з Цвяры, а перайшло да нашых князёў, да Радзівілаў. Ну і стала уласнасцю Мікалая Радзівіла Рудога, ваяводы Віленскага і канцлера Вялікага княства Літоўска. Ну, а калі ён памёр, то Гошчава стала уласнасцю Тышкевічаў. Значыцца, тут пачаў гаспадарыць Марцін Тышкевіч, слонімскі маршалак. Ой, у полі, стоїть два дубочки, схилилися верхи до копочки, да їх люля. Вони схилилися над калиною, говорили самі між собою, да їх люля. Добре тому, ще й не жонатому, тому лучше, що вже оженився, да їх люля. У маршалка слонімскага Марціна Тышкевіча была жонка Альжбета Тышкевіч-Савіцкая. Ну, дык вось яна ў 1596 годзе вось тут, у Слоніме, збудавала царкву. І па ўсім відаць уніяцкую, бо ў 1596 годзе была прынята Брэсцкая унія. І наша беларуская шляхта з задавальненнем пераходзіла ў унію, прымала уніяцтва і будавала уніяцкія храмы. І унія тады вось у нас стала, ну, дзяржаўнай рэлігіяй Вялікага княства Літоўскага. Ну і вось у 1614 годзе, калі Альжбета Тышкевіч-Савіцкая стала удавою і дзяліла вось гэты гошчаўскі маёнтак паміж сваімі сынамі, то 3 валокі зямлі яна падаравала вось гэтай уніяцкай гошчаўскай царкве.
Але тая царква, пажана панства, она згарэла. А ў 1692 годзе унук Алішбеты, значыцца, смаленскі кашталян Мікалай Тышкевіч, ён тут зноў будуе храм. Відаць, ён быў чалавек такі ж веруючы, як і бабуля, але ў адрозненні ад бабулі, ён быў ужо шчыры каталік і таму збудаваў тут касцёл. Побач з касцёлам збудаваў кляштар, запрасіў сюды манахаў-дамініканцаў, і яны тут пачалі жыць, Богу маліцца і людзям дапамагаць. Але пражылі манахі тут нядоўга, трошкі больш за 80 гадоў. Бо ў 1776 годзе уладар Івацевіч пан Глухоўскі па сведчанню сучаснікаў напіўся медавухі, прыйшоў сюды ў Гошчава і падпаліў кляштар дамініканцаў. Усе будынкі былі драўляныя і касцёл драўляны, і згарэла ўсё, кажуць, падчыстую. Тыя манахі, кажуць, ледзь паспелі толькі павыскокваць. Ну, што ж тут зробіш? А нічога не зробіш. Пастаялі яны, пагаравалі, узялі крыжы ў рукі, кажуць, і пайшлі паціху на слонім. І пасля гэтага ўжо тут манахаў-дамініканцаў ніхто не бачыў. Тады пад канец 18 стагоддзя ў Гошчаве, акрамя касцёла, была яшчэ і уніяцкая царква. Тут жылі каталікі і уніяты. Ну і каталікі з уніятамі сябравалі. У гэтай царкве уніяцкай, кажу, знаходзіўся вельмі каштоўны кубак, падараваны уніятам манахамі-дамініканцамі. Стаяла тая уніяцкая царква недзе тут, на старажытных гэтых уніяцкіх могілках. Сёння, кажуць, бывае, капаюць магілу тут на гэтых могілках, дзе дыкішы натыкаюцца на фундаменты старажытна-уніяцкага храма. Пасля 1795 года Беларусь потрапіла ў склад расійскай імперіі, а праз 17 гадоў пачалася вайна 1812 года. Ну і, канешне, падчас гэтай вайны большасць беларускай шляхты гэта стала на сторону Напалеона, лічачы гэтую армію арміяй вызваліцельніцай. Ну, а пасля паразы Напалеона, Кутузаў прапанаваў, што ва ўсіх тых наших шляхтичаў, якія воевалі на баку Наполеона, падбіраць маёнткі на карысць рускіх афіцэраў. Ну, карці, пачаліся весіць розныя разбірательствы, але ў 1814 годзе рускі цар выдаў амністыю, пад якую патрапілі і уладары маёнтка Гошчава. Гэта быў тут такі Зянон Палубінскі, Диван Стякліца і два браты Зосім і Павел Косці. Пасля 1812 года Гошчаўскі маёнтак быў перададзены Быценьскаму уніяцкаму манастыру. Ну, а калі унія была ліквідавана, уніяцкія манастыры пачалі закрываць, то ўсіх уніятаў пачалі пераводзіць у праваслаўе. Ну і ў 1838 годзе у Гошчаве тут на старажытным месцы, дзе колісь стаяў касцёл і кляштар дамініканцаў, збудавалі праваслаўную царкоўку, якая была асвечана тады ў гонар уздвіжання крыжа Гасподня. І вось праваслаўная царкоўка ў Гошчава, яна прайшла і рэвалюцыю, і першую вайну, і другую сусветную вайну, і страшэнныя часы атэізма, і яшчэ нядаўна царкоўка ў Гошчаве з'яўлялася помнікам гісторыка-культурнай каштоўнасці. Ну, але вось нядаўна вырашылі гэты помнік гісторыка-культурнай каштоўнасці адрэстаўраваць, правесці еўраремонт і драўляную старажытную царкоўку, унікальную дзеля ўсёй Беларусі. Такой нідзе больш не было. Узялі, прыбудавалі прытвор, чаго не было, над прытворы паставілі вежу, якую тут не было. Старыя вежы паздымалі, паставілі купалападобныя вежы, цыбуліны. Ну, карацей, шмат чаго тут нарабілі, і старажытная царкоўка, можна сказаць, проста знікла. А гэта была гісторыка-культурная каштоўнасць, якая ахоўвалася дзяржавай. Вось так яна выглядала раней. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешную. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешную. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй
Усярэдзіне ў храме вось адзінае, што захавалася ад старажытнай колішняй царквы, гэта вось гэта царская брама і 2 кіоты. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй мя грешную. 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 Пад канец 19 стагоддзя вось тут у Гошчава, акрамя царквы, было народнае вучылішча, быў конны млын, была вінакурня, была карчма, было 73 двары, дзе пражывала амаль 800 чалавек. А вось на пачатку 20-го стагоддзя тут пражывала ўжо амаль цэлая 1000, але пачалася Першая сусветная вайна, і амаль усе жыхары Гошчава былі вымушаны падацца ў бежанства ў глыб Расіі. І толькі пасля 1920 года яны сталі вяртацца да хаты. За польскім часам, вось нягледзячы на польскі ўціск, тут у Гошчава ішоў такое фарміраванне беларускай нацыянальнай свядомасці. У 1927 годзе тут пачаў дзейнічаць гурток таварыства беларускай школы. Пры ім дзейнічала бібліятэка, куды можна было прыйсці і пачытаць беларускія газеты, часопісы, кнігі. А яшчэ вось пры гэтым гуртку дзейнічаў і свой аматарскі тэатр беларускі. Але палякам вось не падабалася тое, што на іхніх крэсах усходніх існуюць беларускія школы, беларускія тэатры, беларускія бібліятэкі, і палякі пачалі гэта ўсё прыкрываць і беларусаў перарабляць у палякаў. Ну і тут у 1929 годзе у Гошчаве, значыць, зладзілі мясцовыя людзі мітынг супраць гэтага ўсяго і запатрабавалі, каб ім адкрылі беларускія школы, каб дазволілі іхнім дзецям вучыцца на сваёй роднай мове. Але палякі гэтага не дазволілі, а беларускіх актывістаў усіх тут пачалі арыштоўваць. У 1939 годзе сюды прыйшлі саветы. Ну і тады ўжо польскія школы былі закрыты, а зноў падкрывалі беларускія школы. Ну, усе, канешне, пачалі радавацца, ну, але радасці імгнення хутка вельмі прайшлі. Ну, таму што пачаліся арышты, спачатку польскіх актывістаў, пасля зноў беларускіх актывістаў, ну, а пасля пачалі арыштоўваць тых, ну, як кажуць, каму б шыстко в'едно. Ну і карацей, у Сібір яны ўсе ехалі разам у адным вагоне. Ну, але беларусы ўсё-такі тут 2 разы патрапілі пад раздачу. Першы раз за палякамі, другі раз за саветамі. Як казаў адзін дзядзька, лёс мой лёс, ты ж куды мяне занёс. У Гошчаўскай школе ёсць невялічкі этнаграфічны музей, дзе шмат розных рэчаў, якімі карысталіся колісь нашы продкі. Вось гэта, напрыклад, калі хто падумаў, што гэта меч, якім маленькія хлопчыкі, значыцца, вучыліся фехтаваць, рыхтуючыся ў рыцары, то гэта не так. Гэта рэч называецца трапло. Але вы не падумайце, што называецца оно трапло так таму, што ім правучвалі тых, хто шмат гаворыць, трэпляцца. Траплом гэтая штука завецца таму, што ёй трапалі лён, з якога пазней вось шылі адзенне і ткалі рушнікі. Ну, вось і ўсё, паважанае панства. Скончылась восень. Надыходзіць зіма, якая нясе мяхі радасці, калядныя падарункі, так што рыхтуйцеся. Ну і не забудзьце, што мы з вамі сустракаемся праз тыдзень у новым цікавым месцы. Так што поспехаў, усё самае найлепшае і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!